Раз. Мгм. Мгм. Раз. Ну, нешта нават чутно. Нешта нават чутно. Так. Секунду. Ту-ту-ту-ту. Фильтры. Гейн. Ну, давай ось так трохи больше зробимо. Раз. Ну, не ведаю, хай так буде. Ох, ведаю, що тут колькі там чого треба. Ой, так. Ну что? Посылочку закинем. Так. Хай так покуль будзе. Добра. Что у нас сегодня на повестке? На повестке у нас сегодня. Сегодня. Скетч. Протягнем. Вітаю, любе. Вітаю, як... А божухна, Алекс! Что такое? А, гэта Джон. Хто? Джон, мой найлепшы сябар. Гэта не твой сябар, мы жанаты уже 10 гадоў, я веду ўсіх твоих сяброў. Так, бо мы пазнаёміліся учора. Учора? Ага. Соніка, здаецца, ён бяздомны. Ты запрасіў да нас бяздомнага чалавека. А, божа, што, зноў? Так, ну ён жа відавочна... Божа, што зноў, гэта проста легендарна. Што, зноў? Так, ну ён жа відавочна... Так. Відавочна... На што мы глядзім? Ты прывёў дадому бяздомнага мужика. Вывозь яго. Ты прывёў дадому без... Я говорю на відео. Ну, не ведаю. Які? Ты прывёў дадому бяздомнага... Ты прывёў дадому без... Ты прывёў дадому бадзягу. Вывозь яго. Ты прывёў дадому бяздомнага чалавека. Вывозь яго. Бадзягу, давайте на бадзягу. Валацуга будзе. Ты прывёў дадому валацугу. Вывозь яго. То мы глядзім. Ты прывёў дадому валацугу. Вывозь яго. Халера, Халера, бяры, ты прывёў дадому бяздомнага чалавека. Валацугу. Халера, ты прывёў дадому валацугу. Выводь яго. Халера, ты прывёў дадому валацугу. Выводь яго. На што мы глядзім? Халера, ты прывёў дадому валацугу. Выводь яго. Ён не бяздомны, Джон. Ён не бяздомны. Да ён не валацуг. Здароўце, як маецеся. Пакуль жывыя, вітанкі. Ён не валацуг. Гей, Джон! Ды ён не валацуг. Ён не валацуг. Гей, Джон! Ён не валацуг. Джон! Джоні, давайте клічны склон зробім. Джоні. Ён не валацуг. Джоні! Ён не валацуг. Джоні! Ён не валацуг. Джоні! Ён не валацуг. Джоні! Вот так. Давайте покинем. Вот яго! Ён не валацуг. Вот яго! Ён не валацуг. Джоні! Не, ты... Куды? Джоні! Куды? Ты бяздомны? Да, не так. Ты что, бяздомны? Ты что, бяздомны? Так. Давайте так. Ты бяздомны? Так.
Так. Ти бездомний? Так. А. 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 Бачиш? Бачиш? А. Бачиш? Ясно. Ясно. Бачиш? Ясно. Ясно? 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 Так. Тук-тук-тук-тук. А, бачиш? Ясно. Ясно? А, бачиш? Ясно. Ясно? Приставку зарубимся. У приставку зарубимся. Може у приставку? Може у приставку? Давай. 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 Давай, а что у тебя? Давай, а что у тебя? Давай, а что у тебя? Давай, у вас что? Може у приставку? Давай, у вас что? Люби, Люби, ти запросив його до нас, каб погулять у приставку? Люби, ти запросив його до нас, каб погулять у приставку? Не, интонация крышечку не тая. Люби, ти запросив його до нас, каб погулять у приставку? Каб погулять у приставку? Ти запросив його до нас, каб погулять у приставку? Не, якось так. У вас що? Ти запросив його до нас, каб погулять у приставку? Ти що, запросив його? Тобок ти запросив його до нас, каб... Тобок ти привів його, каб погулять? Тобок ти привів його, каб погулять у приставку? Тобок ти привів його, каб погулять у приставку? Бачиш? Бачиш? Бач, ага. Так, я розумію, про що ти казав. Так, я розумію, про що ти казав. Бачиш? Так, я розумію, про що ти казав. Бачиш? Так, я розумію, про що ти казав. Ви що? Вы говорили про меня за моей спиной? Вы что, говорили про меня за моей спиной? Вы что, говорили про меня... Вы говорили про меня за моей спиной? Про что ты казал? Вы говорили... Про что ты казал? Вы говорили про меня за моей спиной? Вы что, меня обмерку? Вы... И что? Вы что, говорили? Вы что, говорили про меня за моей спиной? Ну, не, так. Я про что ты казал? Вы что, говорили про меня за моей спиной? Так. Так. Почекай. Так. Почекай. Что ты казал? Вы что, говорили про меня за моей спиной? Вы что... Вы что, меня обмерковывали? Вы что, обмерковывали? Вы что, меня обмерковывали? Вы что, меня обмерковывали? Так. Почекай. Так. Почекай. Як ви... Калі ви поспели стать найлепшими сябрамі? Калі ви поспели стать найлепшими сябрамі? Калі вы поспели? Калі вы поспели стать... І калі вы поспели стать найлепшими сябрамі? Вось так. Почекай, і калі вы поспели стать найлепшими сябрамі? Кльова гісторія. Учора я заўважыў яго на прыпынку. Учора я побачыў, як ён чакаў аўтобус. А гэта клёвая гісторыя. Гэта вельмі клёвая гісторыя. Я учора побачыў яго, як ён чакаў на аўтобус. А гэта цікава. Гэта цікава. Ой, гэта крутая гісторыя. Гэта цікава. Вітанкі, Грыша Шарапаў. Ой, гэта круто. Гэта так круто было. Гэта так круто было. Я побачыў яго учора. Я побачыў яго учора, як ён чакаў аўтобус. Я побачыў яго учора на прыпынку у байцы з надпісам ЕПАМ. Я побачыў яго учора на прыпынку. Я побачыў яго учора на прыпынку у байцы з надпісам ЕПАМ.
Я побачив його вчора на припинку у байці з надписом ЄПАМ. Ну і... Ой. Я побачив його вчора на припинку у байці з надписом ЄПАМ. Ну і... Ти працював у ЄПАМі? Ти працював у ЄПАМі? Що? Ти працював у ЄПАМі, а що здарилося? Ти працював у ЄПАМі, а що здарилося? А що... Ти працював у ЄПАМі, а що здарилося? Что-то у меня тут такое. Ну і ти працював у ЄПАМі, а що здарилося? Ні, я там не працював. Просто літери знайомі. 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 Чого? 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 Yeah, on my shirt it was UCLA, and he walked up and commented on it, how he also knows the letters UC, L, and A. Yeah, Так, on my нам- shirt it was... Yeah, Ну on my так, shirt у it мене на was, байці UCLA, було and написано he walked ЄПАМ, up і він and commented підійшов on і it, how he сказав, also knows що він так само веде літери ЄПАМ, the L and A. АМ і... Not that that was pretty fucking sick. Yeah, Ну on my так, shirt it мені... was- yeah, Ну on my так, shirt на моїй it was, байці. yeah, ну on my так, на shirt моїй it was, байці було UCLA, написано and he walked ЄПАМ. up and- Так, а правильно ж кажу, написано? Не написано, що ось це ось. Написано. Написаны. Написаны. А то написано, блин. Неписьменные всякие. Люди на блюде. Так, а увогуле я хотів одну штучку. Так, я зараз одному чоловіку дошлю. Ось. Ну так, на моїй байці було написано ЄПАМ. І він підійшов і сказав, що він так само веде літери ЄПАМ. І він підійшов і сказав, що так само веде літери ЄПАМ. І він підійшов і сказав, що так само веде літери ЄПАМ. Ну і все, і закрутилося. Ну і все, і закрутилося. Ну і все, і закрутилося. Ми одразу відчули, що... Ми одразу відчули, що поміж нами шмат агульника. Ми одразу відчули совість. Ми одразу відчули совість, як шмат. Ми одразу відчули совість, як шмат поміж нами агульника. Ми ведаємо. Ми обидва ведаємо гэтай літери. Ми обидва ведаємо гэтыя літери. Ну і так ми стали найлепшими. Ми обидва ведаємо гэтыя літери. Ну, ми ведаємо. Мы обидва ведаем гэтыя літери, і так мы стали сябрамі. Так, проверяем гэтую фразу. Фразы. Ну і ўсё, і закруцілася. Мы адразу адчулі сувязь, як шмат паміж намі агульнага. Мы абодва ведаем... Мы адразу адчулі сувязь, як шмат паміж намі агульнага. Мы абодва ведаем гэтыя літери, і... Сувязь. Мы абодва адчулі сувязь, і як шмат. Мы абодва адчулі сувязь. Мы абодва адчулі сувязі, мы абодва адчулі сувязі, і як шмат паміж намі агульнага. Мы абодва адчулі сувязі, як шмат... Мы абодва адчулі сувязі, як шмат... Мы абодва адчулі сувязь, і як шмат паміж намі агульнага. Ну і все. Сувязь, і як шмат паміж намі агульнага. Мы абодва ведаем гэтыя літары, і так мы сталі сябрамі. You two became Добре. best friends, and that was off knowledge in common, and the knowledge was knowing the letters U, C, L, and A. Так, тут я ще раз слухаємо. You two became best friends, and that was off knowledge in common, and the knowledge was knowing the letters U, C, L, and A. Мені подобається, що у ЄПАМ 4 літери, і U, C, L і A, там у них там так само 4 літери, по-моєму. Супадіння? Не думаю. Так, ми обидва ведаємо гэтыя літери, і так ми стали сябрамі. І так ми стали сябрамі. Ага. Гэтыя літери, і так ми стали сябрамі. І так ми стали сябрамі.
Вы стали... То бок ты кажаш, што вы сталі сябрамі толькі праз тое? То бок ты кажаш, што вы сталі сябрамі толькі праз тое? Толькі праз тое? То бок ты кажаш, што вы сталі сябрамі толькі праз тое? Што? То бок ты кажаш, што вы сталі сябрамі толькі праз тое? Што вы абодва ведаеце літары Е, П, А і М? Што вы абодва ведаеце літары Е, П, А і М? Што вы абодва ведаеце літары Е, П, А і М? Яшчэ ён ведае Б. Ведаю Б. Так, Б ведаю. А яшчэ ён ведае Б. Так, Б таксама. Так, Б таксама. А дык вожык не адразу шэдэўры робіць толькі з 1000 спробы. Слухай, у меня есть такая задумка пераагучыць мае самыя улюбёныя скетчы, бо я іх сёння слухаю і такі, бля, як там шмат памылак, як там шмат памылак. Не, з 1000 спробы, на жаль, адразу ніяк. Не дасягнуў я яшчэ такога ўзроўню. Як-то у сваім спазнанні не перапоўніўся, не спасціг фрактальнае падобие вечнага. А яшчэ ён ведае Б. Так, Б таксама. А, ясна. Ой, зараз пасля гэтай фразы будзе сцёбны момант. Это будзе смешна. А яшчэ ён ведае Б. Так, Б таксама. Так, народ, бадзяга і валацуга. Валацуга гэта дакладна, што нам кажа наш любімы старнік. Бяздомны чалавек, які не мае пэўнага прыстанішча. А бадзяга гэта ж, па сутнасці, не заняты працай чалавек. Бадзяга, першае значэнне, прэснаводная губка, якая ў высушаным стане выкарыстоўваецца ў медыцыне для лячэння рэўматызму. Добра, другое значэнне. Бяздомны, не заняты працай чалавек. Не заняты. Жаласць да самога сябе агарнула Пракопа. Хто ён цяпер? Бадзяга, жабрак, бяздомнік. О, жабрак. Всё. Жабрак. Толькі вербум. Нет. Я люблю Старник. Старник one love. Падтрымлівайце Старник. Где гэта самае, бляха, дзе яго? Бай ми кофе сторонка. Ой, боже мой, все самому рабіць-то даводзіцца-то, ёб вашу раз, хоць ніякай дапамогі ў гэтым доме, а? Ой. Вось, дасылае спасылку на... Я не ведаю, ці будзе яна тут бачная, ці яе таксама. Вось, падтрымлівайце распрацоўку і падтрымку беларускамоўных слоўнікаў, беларускіх слоўнікаў. Б. Так, Б таксама. А, ясно. Ну цяпер все стало ясно. У маім доме жабрак, які так які ведае. Увогуле тут же трэба казаць знае. Правильно. Што нам кажа Старнік пра глагол, пра дзеяслоў, выбачаюся, пра дзеяслоў ведаць? А можа і пра глагол ведаць? Хто ведае розніцу? Ціха, стоп, хто знае розніцу паміж ведаць і знаць? Знаць што-небудзь, мець уяўленне пра што-небудзь. Добра, знаць. Знаць. Ой, знаць. Не назоўнік знаць, а дзеяслоў мне, калі ласка, знаць. А знаць у нас тое, што і ведаць у першым, пятым, сёмым і восьмым значэнні. А, цудоўна, у маім доме жабрак, які таксама ведае літару Б. Усё стало ясно. А, ну гэта ж усё тлумачыць. У маім доме жабрак, які таксама...
Ён яшчэ і кожнае слово ў слоўнікі правярае, таксама так раблю. Слухай, калі я не правяраў кожнае слово у слоўніках, то я рабіў даволі шмат памылак. Толькі з цягам часу, з практыкай, гэта, ну, неяк, ведаеш, наблатыкаўся. Напрыклад, з націскамі у мяне дагэтуль вялікая праблема. Я над гэтым якраз такі працую. З канчаткамі слоў, то бок вось гэта вось там, дзе на петцы і всякае такое. Гэта, в прынцыпе, я даволі хутка засвою, але ў мяне таксама былі памылкі ў самым пачатку. Бо я тупа не ведаў. Яшчэ ён ведае Б. Так, Б таксама. Ясна. Ну гэта ўсё тлумачыць. У маім доме жабрак, бо ён... Ну гэта ўсё... Так, кліпуем. Сёння ноччу мы кліпуем. Ну цяпер усё стало ясна. У маім доме жабрак... Ну цяпер усё стало ясна. У маім доме жабрак, бо ён таксама ведае літару Б. А яшчэ ён ведае Б. Так, Б таксама. Ну цяпер... Так, Б таксама. Ну цяпер усё стало ясна. У маім доме жабрак, бо ён таксама ведае літару Б. Джон! Джой, гей! Гей, Джоні! Які? Літару Б. Гей, Джоні! Так, а цяпер я ведаю, што ў чаце мовазнаўцы сядзяць. Ну-ка, хуценька мне розніцу паміж любімы і улюбёны. Ці можа хто-небудзь патлумачыць? Я пакуль агучу як любімы, бо мне так прасцей. Які твой любімы колер? Які твой любімы колер? Які твой любімы колер? Колер. Ну, ружовы. Дай ты штучнаму інтэлекту, хай гучыць, што ты пакутуеш. Дык няма такога. Любімы колер. Ну, ружовы. Гей. Гей. Ну, ружовы. Гей. Гей. Так. Колер. Ну, ружовы. Гей. Ружовы. Гей. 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 Які гей вам больш падабаецца? Першы ці другі? Слухаем. Гей. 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 Мне падабаецца другі гей. Ружовы. Гей. Ружовы. Гей. О, я таксама ведаю ружовы. Будзе, давай сябраваць. О, я таксама ведаю ружовы, давай сябраваць. Мне падабаецца, вось, як яна тут. Ну, ружовы, гей. О, я таксама ведаю ружовы, давай сябраваць. Яно так не працуе. Яно так не працуе. Яно так не працуе, любе. Яно так не працуе, любе. Яно так не працуе. Яно так не працуе, любе. Яно так не працуе, любе. Яно так не працуе, любе. Любе, яно так не працуе. Яно так не працуе. У сэнсе, тая ж самая логіка. У сэнсе, тая ж самая логіка. Не працуе. У сэнсе, тая ж самая... Цяжкая праца, яшчэ інтанацыі падабраць трэба. Дык штучны інтэлект усё падбярэ. Давайце я вам зачытаю апошнія навіны з гульнявой індустрыі на канале Першы гікаўскі. Чытаем. Студыя King звольніла 200 чалавек, замяніўшы іх штучным інтэлектам, тым самым, які якраз і распрацоўвалі многія з гэтых звольненых спецыялістаў. Найс, лайк, падпіска. Цяпер тыя, хто застаўся ў камандзе, уключаючы геймдызайнераў, UX-спецыялістаў і капірайтараў, баяцца, што гэта толькі першая хваля. Скарачэнні сталі часткай маштабнай чысткі ў межах Microsoft. Адзін з супрацоўнікаў, які захаваў сваю пасаду, расказвае.
Амаль усіх левел-дызайнераў звольнілі іранічна. Амаль усіх левел-дызайнераў звольнілі іранічна, што менавіта яны цягам месяцаў навучалі штучны інтэлект, каб ён мог хутчэй ствараць узроўні. Цяпер гэты штучны інтэлект проста іх замяніў. Тое ж самае цяпер і з капірайтарамі. Аддзел расфарміраваны, бо цяпер ёсць штучны інтэлект, які выконвае іх працу. Прычым гэты штучны інтэлект іх жа заслуга. Ахрененае. Ахрененная будучыня нас чакае. Трэба, паходу, кідаць айцішку і ісці, я не ведаю, бургеры смажыць. Працуе. У сэнсе тая ж самая логіка! Працуе. У сэнсе тая ж самая логіка! Але я мяркую, што агучку ўсё ж такі рабіць... Не, ну, напэўна, магчыма, гэта трэба будзе неяк карміць, скармліваць нейрасетцы сцежку арыгінальную, каб ён ужо на аснове арыгінальнай гэтай самай сцежцы рабіў пераклад, інтанацыі, ўсё вось гэтае вось падбіраў. То бок, па сутнасці гэта магчыма. Але на кой хер нам гэта трэба, блядь? Ну так не працуе. У сэнсе тая ж самая логіка! Замест таго, каб, людзям нейкія жыццё аблягчаць. Гэта хуйня, па-іншаму не назавеш. Проста праца людзей пазбаўляе. Ахуенная проста, блядь. Проста супер. У сэнсе тая ж самая логіка! Що я разбамбіўся, як дзед? Падары свой голас штучнаму інтэлекту, ён цябе заменіць. Ай, ну не заменіць ён мяне, ну не. Па-першае, з беларускай мовай настолькі ўсё слаба, што мы і тут адстаём на не ведаю колькі. Па-другое, тое, што нават і сёння мы маем гэта поўнае фуфло, мне абсалютна не падабаецца, як яно гучыць. Прынамсі, шырока даступнай нейрасеткай для агучання там на расейскай, на англійскай, на украінскай. Ну, такое. Працуе. У сэнсе тая ж самая логіка! Яно гучыць занадта ідэальна, каб гэтаму можна было верыць. Так адразу кідаецца ў вушы ўсе вось гэтыя вось, не знаю, моманты. Самая логіка! Що він там каже? It's the same logic. Look, babe, I don't know what to say. Guys become friends with guys easily. I don't know. Maybe it's just a guy thing. Ой. Ну, не ведаю. Guys become friends with guys easily. I don't know. Maybe it's just a guy thing. Ну, не ведаю. Хлопцам лёгка сябраць. Можа, гэта наша фішка. Ну, не ведаю, як гэта працуе. Хлопцам лёгка пасябраваць. Можа, гэта наша фішка. Можа, гэта толькі наша фішка. Давайте так зробім. Антываксер і антышаішнік. Я прышчэплены. Няправда. Я не заразна, я прышчэплены, у мяне спраўка ёсць. Даведка. Не ведаю, ну не ведаю. Хлопцам лёгка пасябраваць. Ну не ведаю, хлопцам лёгка пасябраваць. Можа, гэта толькі наша фішка. Слухай. Логіка. Ну не ведаю, логіка. Ну не ведаю, хлопцам лёгка пасябраваць. Можа, гэта толькі наша фішка. Слухай, мы крыху патусуемся з Джоном. Ой, зараз таксама будзе прикольно. Слухай, мы з Джоном крыху патусуемся. Слухай, мы з Джоном крыху патусуемся. Можа, запросіш сваіх сябровак? Можа, запрасі тады сваіх сябровак? Можа, запрасі сваіх сябромак. Можа, запрасі сваіх сябровак. Дарэчы, вось такая вось херня бывае, калі недастаткова размяў свой вымаўленчы апарат, так бы мовіць. Бо я такі забіў на гэта, думаю, я сёння спакойненька даагучу і будзе нармальна. Не, спакойненька не атрымоўваецца, бо вот это вось всё. Слухай, мы з Джоном крыху патусуемся. А чаму б табе не запрасіць сваіх сябровак? Чаму б табе не запрасіць сваіх сябровак? Чаму б тады табе не запрасіць сваіх сябровак?
Чому б тоді тобі не запросити? А чому ти? Може, запросиш тоді своїх сябровок? Може, запросиш тоді Може, запросиш тоді своїх сябровок? Може, запросиш тоді своїх сябровок? Свою сябровку. Там далі йде про Джесіку. Ну, може, запросиш? Може, запросиш тоді свою сябровку, як там її, Джесіка? Запроси її. Запроси її. Так. Як там її, Джесіка? Запроси її. Ми більше не розмовляємо. Ми з нею більше не розмовляємо. Ми з нею більше не розмовляємо. Ми більше не розмовляємо. Що? Чому? Є. Ми більше не розмовляємо. Що? Чому? Чо? Що? Чому? Що? Що? Чому? Що? Чому? Так. Ми більше не розмовляємо. Що? Чому? Ну, для початку. Так, по-перше. Так. Ну, по-перше. Ну, по-перше. Ну, по-перше. Вось, так, хутенько мне переклад для she is a cunt у чатик. Но я не могу промусить, я не хочу такие вообще, это прям, это самое, Cinemouse. Я могу... Так, а мені нормально бачно зараз провірю? Зараз будем хвилинка еротики. Я могу снять ахову, ветроахову. Не так, не так. Я повольно здымаю ветроахову со своего микрофона. И озвучиваю для тебя у АСМР стиле. Аж дрыжики побегли. Ну, по-перше. She is a cunt. Ну, давайте... Ой, блин. Что тут? Б'ю... Блин, боже мой, б'ю стены. А як мы гэта... Як нам гэта памяняць, а? Серж, я ведаю, ты володаешь... Ты володаешь усялякими словцами. Давай. Чим можна замянить? Яна манда. Ну, не гучить. Не хочу. Давайте мне что-нибудь иншее. Яна манда. Яна мандося. Ну не шмонька, не, ну шмонька, гэта іншае. Хіба ты не ведаеш? Хто б гаварыў мне пра шмонькі? Пераклад весь вось так робіцца. Слухаеш у наушниках і кажаш у мікрафон з першай спробы. Ясна, пайшлі вы хвальковаюць гэтае вось. І атрымоўваецца хуйня. Прабачце. Я гэтага не казаў. Лаферинда? Не. Яна мандося! Так. Яна мандося! Ну, хай пакінем. Можа хто-небудзь падкажа яшчэ які варыянты. Вельмі бракуе, вельмі не стае слоўніка синонімаў. Хаця ён нешта ёсць на слоўнік.орг. Пачакайце-ка, слоўнік.орг. Але ж там таксама не будзе такое. Там нават шукаць не буду. Бескарысна. Яна мандося! Ясна. А што? Ясно. А что здарылася? Ясно. Что я учинила? Ясно. Ясно. А что я учинила? Ясно. А что я учинила? Ося. Ясно. А что я учинила? Яна
Яна, яны. Okay, wow, Ясно. what А did что she я do? научинила? Okay, Ясно. wow. А что... Ясно. Okay, Ого, wow, вау, what а did что she я do? научинила? Okay, Ого, wow, вау, а что я научинила? what did she do? Что я научинила? Блядь, ну все одно я яны чую. Wow, Вау. okay, А, wow, вау, what а did что she я do? научинила? Ну, ось так, давайте покинем. На словник орг шукай синонимы слова пста. Я заходжу на словник орг. Так, словник. Так, синонимы. Словник, синонімик. Ну, добре. Так. На запит мзда нічого не знойдено. Ясно вам? Так что бескорыстно ваш словник. Дося! А, вау, а что я научинила? Дося! А, вау, а что я Дося! А, вау, а что я научинила? What did she do? Что учинила? Что учинила? Well, did- well, Что учинила? well, Угу. what did Что she do? учинила? Well, Ну? well, Ну? Ну? Ла- Ну? last night, Ну? last night I had an important question for her, and last Учора night мені I б had- треба було й... Учора мені треба було її запитати. last Учора night I увечері had an мені important вельми question треба for було. her, Я... and last Учора night I had- увечері яна мені вельми була потрібна. last Учора night I had an увечері яна important була мені question for вельми her, and so I потрібна. texted- Я... Учора night I увечері had яна an була мені important вельми question for her. потрібна. Потрібна. texted Тому я her написала at їй. 11:30 p.m. Тому я texted her написала at їй. А полові на 12. texted Тому я her написала at їй, а полові на 11:30 p.m. 12. and І вона не відказала. А тому я... texted Тому я her написала at їй, 11:30 а полові. texted Тому я her написала at їй, а полові на 11:30 p.m. 12, and і she я said, на... Да бля. Тому я texted Тому я her написала at їй, а 11:30 полові на p.m. 12, and і she яна didn't не respond. відказала. Ну-ка, послухаємо. Яна була мені вельми потрібна. Тому я написала їй, а полові на 12, і яна не відказала. Так. Вона була мені вельми потрібна. Учора увечері. Last Учора night I увечері had an яна important була мені question вельми for her, and so I потрібна. texted Тому я her написала at їй, 11 а полові на 2. texted Тому her я at написала їй, а 11:30 полові на p.m. 12, and she і яна didn't мені не respond. відказала. Мені потрібне. Тому я написала їй, а полові на 12, і яна мені не відказала. Чому потрібне, а не потрібне? Учора увечері яна була мені вельми потрібна. Тому я... Потрібна я? Ти мені потрібний? Яно мені потрібна? Яны мне потрібны я. А что не так? Хіба гэта не склоняется? Потрібны. Приметник. Яна жаночий род. Потрібна я. Ну, я разумею, что приметник звычайно стоїть перед назовником. Там потрібная шафа. А хіба мы не можем сказать, гэтая шафа потребная мне? Я могу помыляться. Я не тут спец у перакладзе. Яны патрэбны, яна патрэбна, не? Ну, так у меня ў гэтым і пытанні. Яны патрэбны... Так, добра, я зараз уведу патрэбна. Патрэбна... А, так, ну, глядзі, гэта ўжо у нас будзе прыслоўе, патрэбна. Патрэбна вышэйшае патрэбней. Спосаб утварэння ад прыметніка. Безасабовая форма ў значэнні выказніка. Каб толькі так надвор'е пастаяла які тыдзень, то ўжо і касіць патрэбна. Патрэбна дараваць таму, хто памыліўся, а ворага бязлітасна караць. Уладзімір Корбан. Ну, гэта... Ну, я не ведаю, а як тут лепей? Дык і ў мяне ў гэтым пытанне. Дык і ў мяне пытанне! Дык дапамажыце! Вітанкі, шпацыр слоноў. Хоць тут я вывучыў. Ледзь не абасраўся. Геймпад зваліўся.
Ну ладно, хай ляжыць. Учора ўвечары яна была мне вельмі патрэбная, таму я напісала ёй о палове на 12 і яна мне не адказала. Right. І яна мне не адказала. Right. Ясно. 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 Вось так зробім. Дык і што рабіць? Блін, я не ведаю, што рабіць. Ну, легче ды плакаць, напрыклад. Я б, напэўна, так бы зрабіў. Ясно. And did you respond the next morning? Yes, but... А раніцай яна адказала? А раніцай яна адказала? А раніцай яна адказала? А раніцай яна адказала? Гэта камбэк справа? Так. А раніцай яна адказала? Мяне тут щелінка хлюпае. Давайте-ка мы накінем вось гэты плагінчык. Маус ты клік. І яна у нас не будзе хлюпаць. Слухай. А раніцай яна адказала? Так. Так, гэта камбэк, вядома. Камбэк здымае, у яго ёсць досвед працы з камерай, таму ён спачатку робіць ролікі на англійскай мове, а потым я іх перагучваю. Гэта ж абсалютна зразумелая справа. Вось, гэта абсалютна зразумелая справа, але гэтая справа абсалютна зразумелая. Ну, тут што той же самы выпадак. Патрэбная, зразумелая. Гэтая справа абсалютна зразумелая. Ды не, гучыць, нармальна гучыць. Да і вогуле. А раніцай яна адказала? Насамрэч. Гэта скетч, а не нейкі там, не веду, дубляж на заказ. Таму тут абсалютна такія, як бы, фармулёўкі дапушчальныя, на мой погляд. Казала? Yes, but by then it was too late, so fuck her, she's dead to me. I mean, right? Yep, no, wow. Yes, but by then it was too late, so yes, Так, but by але then it was too было late, уже so запозно. fuck her, Яе для мяне she's уже не dead to me. I mean, існує. right? Я маю рацію, так? Я маю рацію, так? О, my favorite YouTuber Камбэк. Кан гэта макрашчолка. Ну там не пасуе макрашчолка. А раніцай яна адказала? Yes, but by then it was too late. Yes, but Так, by але then it was было too уже late, so запозно. Яе для мяне уже не існуе. Yes, but Так, by але then it was было too уже late, so запозно. fuck Яе her, для she's мяне dead не to me. I mean, існує. right? Я маю Right? рацію. Right? Я маю Wow. рацію? Так, так. Так, але было уже запозно. Яе для мяне не існує. Я маю... Хіба я не маю рацію? Рації. Right? Хіба я не No, маю wow, рації? you're right. Мяне не She's dead to me. I існує. mean, Хіба я не right? маю No, рації? wow. Так, You're так. right. What about- Так, you're так, right. What- твоя what- правда. I'm sorry, you had to deal. Яка ж? Яка ж? Я зайшоў паглядзець, ці не займаецеся вы экскрэмізмам. Вось жа лярва. Так. Добра. Лярва пасуем. Існуе! Хіба я не маю рації? Wow, Так, you're так, right. твоя What- правда. which I'm- Вось, which I'm якая sorry you had to лярва? deal with that. Which I'm sorry you had to deal with that. Мне вельмі шкада. Гэта рыпер. Вона нават падказаць які. Version 7.26. You're Так, right. так, What- абсолютно. You're Так, right. твоя правда, абсолютно. Якая лярва? Так, твоя правда. Так, твоя правда. Якая лярва? Мне так шкада. Вось жа лярва. Вось жа лярва. Мне так шкада. Вось жа лярва. Мне так шкада. Якая ж лярва? Мне так шкада. Якая ж лярва? Мне так шкада. Так, твоя правда. Якая ж лярва? Вось жа лярва. Мне так шкада. Мне так шкада. Походу, хлопец уже не першы раз проходить просто такое. Існує! Хіба я не маю рації? Так, твоя правда. Вось жа лярва, мне так шкада. Вось жа лярва, мне так шкада.
Криху такої наіграності треба накинуть. Вось же лярва. Вось же лярва, мне так шкода. Мне так шкода. Вось же лярва, мне так шкода. Ну, поспробуем, да, давайте послухаем. Не існує! Хіба я не маю рації? Так, так, твоя правда. Вось же лярва, мне так шкода. Давайте криху мне караті зробимо. Вось же лярва, мне так шкода. Вось же лярва. Вось же лярва, мне так шкода. Так, твоя правда. Вось же лярва, мне так шкода. Так, ну добре, тільки мікрофон помити, потім я пішов кіно глядіть. Ну, давай, з Богом. Хай Бог милує. Так, твоя правда. Вось же лярва, мне так шкода. А як довго ви були... І як довго ви були сябровками? І як довго ви були сябровками? 37 год. 37 год. 37... 37... Яна моя сестра. Ну, была сестрой. Теперь яна для мяне... Теперь яна для мяне мертвая. А можна казаць, цяпер яна для мяне мертвая, ці гэта гучыць як калька нейкая. Я думала, жабрак гэта папрашайка. Ну так... Не год, а гадоў. А хто як кажа? Хай будзе жабрак. Будзе і бадзягам, і жабраком. Не год, а гадоў. Год, гады. 37 гадоў. Ладно, зробім, як ты кажаш, бо тут я таксама плаваю. 37 год. 37 гадоў. 37 гадоў. 37 гадоў. 37 гадоў. 37... Яна моя... Яна моя сестра. Была ёй. Яна моя сестра. Была ёй. Ну, была ёй. Яна моя сестра. Ну, была ёй. Цяпер яе для мяне не існуе. Цяпер яна... Але цяпер... Цяпер я яе ўжо забыла. Яна моя сестра. Ну, была ёй. Больше яе для мяне не існуе. Больше яе для мяне не існуе. Сестра. Ну, была ёй. Больше яе для мяне не існуе. Больш? І больш... Яе больш для мяне... Яе больш для мяне не існуе. Вось так. Ну, была ёй. Яе больш для мяне не існуе. Была ёй. Яе больш для мяне не існуе. Пакінем. Пакуль так. Окей. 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 Неяк так. Не год, а гадоў. Не год, а гадоў. Прыйшоў тут дзелавы такі. Окей. I know those letters too. Dude, bro. Я і гэтыя літары ведаю. Я і гэтыя літары ведаю. Я і гэтыя літары ведаю. Бро. Я і гэтыя літары ведаю. Бро, як мы... Як гэта будзем агучваць? We know how to be friends. Або не будем. Гэтыя літары ведаю. Бро, реально? Як мы... Чаму мы толькі сустрэліся? Бро, чаму мы толькі сустрэліся? Чаму мы толькі сустрэліся? Чаму мы раней не сустрэліся? Вот так, чаму мы раней не сустрэліся? Бро, чаму мы раней не сустрэліся? Ведаю. Бро, чаму мы раней не сустрэліся? Дык аб мяне. Не, мне не даспадобы. Дык аб мяне.
Ды каб вы... Ды каб вы... Не сустрэліся! Ды каб вы... Сустрэліся! Ды каб вы... Сустрэліся! Ды каб вы... Мэн... Мужики... Мы ведаем, як сябраваць. Давайте дзеля... Я, напэўна, гэта не буду ўстаўляць. Авогці мне. Да ну якое авогці? Яна што табе, бабулька? Авогці мне! Авогці мне! Пайду сабе з пенсію атрымаць, а то не плоціць ужо другі месяц. Авогці мне! Бабка срака поднялася раніцай з лыжкай, авогкае і рохкае. Авогці мне! Не, ніякіх авогцяў. Прыліся! Ты каб вы... Мужики! Так, давайте это побалуемся, крышечку, побалуемся. Мужики! Мы ведаем, як сябраваць! Мужики! Мы... Мужики! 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 Мы ведаем, як сябраваць! Ведаем, як сябраваць. Давайте без мы. Ведаем, як сябраваць. Умеем. Ведаем, як сябраваць. Мужики. Так. Мужики. Ведаем, як сябраваць. Паўсюль ведаем. Мне гэта не падабаецца, але што рабіць з гэтым я не ведаю. Ха-ха. Ну, слухаем. Мы раней не сустрэліся. Ты каб вы... Мужики. Ведаем, як сябраваць. Каб вы... Мужики. Ведаем, як сябраваць. Не, мне не падабаецца. Значыць, я гэта пакідаю арыгіналам, а потым можна зверху, напрыклад, дадаць радочак. Все, слухаем вынік, а потым паказваю самую стандартную апрацоўку запісанай сцежкі. Пакуль толькі... Не, стоп, давайте не так. Давайте мы зараз дадамо сайдчейн. Дадаем сайдчейн на арыгінал таким вось чынам. Сюды мы дадаем кампрэсар, каб уключыўся сайдчейн. Калі камусьці цікава, там магу потым пра гэта падрабязней расказаць, што мы робім. Вось. Толькі дайце ведаць. І арыгінал давайте паставім на 0 дБ, то бок выцягнем яго на звычайную гучнасць. Вітаю, любыя! Вітаю, як... А божухна, Алекс! Што такое? А чаму? Не, давайте так зробім. Мы дадалі сайдчейн і зараз нам трэба дадаць кампрэсар. Самы стандартны, я тут звычайна там пад, не ведаю, 5 нават раблю. Дадаем яшчэ крышачку эквалайзера. У меня уже тут пресеты гэтыя захаваны, таму я нічога асабліва не раблю. Адзінае, што я зараз запишу гук, шум. Вось сюды. Секунду. Запишем просто гук. Узор шуму. Все, узор шуму записаны. Зараз мы гэтаму фильтру даем паслухаць, каб ён прыбраў гэтыя шумавыя частоты, так бы мовіць. Што ты тут адклікаў? Все ясно с тобой. Все. Так. Шум у нас записаны. И давайте послухаем тады зараз уже апрацаваны. Это ўсё. Больше я нічога не роблю. Слухаем. Вітаю, любыя. Вітаю, як... А божухна, Алекс! Что такое? Гэта Джон. Хто? Джон, мой найлепшы сябар. Гэта не твой сябар, мы жанаты уже 10 гадоў. Я веду ўсіх твоих сяброў. Так, бо мы пазнаёміліся учора. Учора? Ага.
Соніка, здається, ён бяздомны. Ты запрасіў да нас бяздомнага чалавека. О, боже, што, зноў? Так, ну ён жа відавочна... Мне падабаецца, што, зноў? На што мы глядзім? Халера, ты прывёў дадому валацугу, выводзь яго! Ён не Джоні! Куды? Ты бяздомны? Так. А, бачыш? Ясна. Ясна? Можа, у прыстаўку? Давай, у вас што? То бок ты прывёў яго, каб пагуляць у прыстаўку? Бачыш? Так, я разумею, пра што ты казаў. Вы што, мяне абмяркоўвалі? Так. Пачакай. І калі вы паспелі стаць найлепшымі сябрамі? Гэта так. Калі вы паспелі стаць найлепшымі сябрамі? Гэта так круто было. Я пабачыў яго ўчора на прыпынку ў байцы з надпісам ЕПАМ. Ну і ты працаваў у ЕПАМе? А што здарылася? Не, я там не працаваў. Проста літары знаёмыя. Чаго? Ну так, на маёй байцы было напісана ЕПАМ. Ён падышоў і сказаў, што таксама ведае літары ЕП, А і М. Ну і ўсё, і закруцілася. Мы абодва адчулі сувязь, і як шмат паміж намі агульнага. Мы абодва ведаем гэтыя літары, і як шмат паміж намі агульнага. Мы абодва ведаем гэтыя літары, і так мы сталі сябрамі. То бок ты кажаш, што вы сталі сябрамі толькі праз тое, што вы абодва ведаеце літары ЕП, А і М? А яшчэ ён ведае Б. Так, Б таксама. А, ну цяпер усё стала ясна. У маім доме жабрак, бо ён таксама ведае літару Б. Стала ясна. У маім доме жабрак, бо ён таксама ведае літару Б. Гэй, Джо... Вось тут я не чую... Жабрак... З'елася. Але так не хачу гэта перапісваць. Сама. А, ну цяпер усё стала ясна. У маім доме жабрак, бо ён таксама ведае літару Б. Гэй, Джоні! Але трэба перапісаць. Давайте мы... Ось тут зробім гэта. Што это? А, ну цяпер усё стала ясна. У маім доме жабрак, бо ён таксама ведае літару Б. Гэй, Джо... Так, у слове жабрак К зусім не чутно. Давай па новай. Ты давай ідзі выдаляй. Хутчэй. Вось так ось бярэш, зараз і выдаляеш. Стой. Всё, хлопча. Хлопча, цяпер ты у нас мадэратар. Огонь. Так. Цяпер ты ўжо нікуды не адкруцішся. А, ну цяпер усё стала ясна. У маім доме жабрак, бо ён таксама ведае літару Б. Гэй, Джо! А, ну цяпер усё стала ясна. У маім доме жабрак, які... Жабрак? А, ну цяпер усё стала ясна. У маім доме жабрак, які таксама ведае літару Б. Гэй, Джо! Б? А яшчэ ён ведае Б. Так, Б таксама. А, ну цяпер усё стала ясна. У маім доме жабрак, які таксама ведае літару Б. Гэй, Джо! Ясно, у маім доме жабрак, які таксама ведаю літару... Блін, я ж казаў бы жабрак. Ладно, давайте яшчэ раз. А, ну цяпер усё стала ясна. У маім доме жабрак, які таксама ведае літару Б. Гэй, Джоні! А, ну цяпер усё стала ясна. У маім доме жабрак, які таксама ведае літару Б. Гэй! Ну... Яшчэ раз слухаем. У маім доме жабрак, які таксама ведае літару Б. Ну, ўжо лепей стало. Ладно, гэта мае загоны. Як бы... Идем далей. Выкручиваем гучнасць назад. І поехали. А яшчэ ён ведае Б. Так, Б таксама. А, ну цяпер усё стала ясна. У маім доме жабрак, які таксама ведае літару Б. Гэй, Джоні, які твой любімы колер? Ну, ружовы. Ей. О, я таксама ведаю ружовы. Давай сябраваць. Яно так... Любе, яно так не працуе. У сэнсе, тая ж самая логіка. Блін, ну не ведаю, хлопцам лёгка... Я забыўся накінуць ДСР. Ён мне тут не дужа патрэбны, але я яго крышачку вось які-небудзь тут на 4,5 перад кампрэсарам я яго пастаўлю. Вось тут. Бо эскі бывае праскокваюць. Яно так... Любе, яно так не працуе. У сэнсе, тая ж самая логіка. Блін, ну не ведаю, хлопцам лёгка пасябраваць. Можа, гэта толькі нашая фішка. Слухай, мы з Джонам крыху патусуемся. Можа, запросіш тады сваю сяброўку. А яшчэ заўважаю... Мы з Джонам крыху патусуемся. Я кажу нашая. Я не ведаю навошта. Наш, бо як бы наша фішка. А, можна наша і нашая. Старнік падказаў.
Ну тады добра. Наша фішка. Слухай, мы з Джоном крыху патусуемся. Можа, запросіш тады сваю сяброўку, як там яе, Джесіка? Запрасі яе. Мы больш не размаўляем. Што, чаму? Ну, па-першае, яна мандося. А вау, а што яна ўчыніла? Што ўчыніла? Ну? Што ўчыніла? Ну? Учора ўвечары яна была мне вельмі патрэбная, таму я напісала ёй о палове на 12, і яна мне не адказала. Ясна. А раніцай яна адказала? Так, але было ўжо запозна, яе для мяне не існуе. Хіба я не маю рацыі? Так, твая праўда. Вось жалярва, мне так шкада. І як доўга вы былі сяброўкамі? 37 гадоў. 37? Яна мая сястра. Ну, была ёй. Яе больш для мяне не існуе. Окей... Я і гэтыя літары ведаю. Просурі, чаму мы раней не сустрэліся? Ты каб вы... І як доўга вы... 7 гадоў. Позна, яе... 7... Яна мая сястра. А раніцай яна адказала? Так, але было ўжо запозна, яе для мяне не існуе. Хіба я не маю рацыі? Так, твая праўда. Вось жалярва, мне так шкада. I'm sorry you had to deal with that. Правда. Вось жалярва, мне так шкада. Правда. Вось жалярва, мне так шкада. Я правда. Вось жалярва, мне так шкада. І як доўга... Твоя праўда. Вось жалярва, мне так шкада. І як доўга вы былі сяброўкамі? 37 гадоў. 37... Яна мая сястра. Ну, была ёй. Яе больш для мяне не існуе. Окей... Я і гэтыя літары ведаю. Просурі, чаму мы раней не сустрэліся? Ты каб вы... Ну, добра. Дзякую усім, хто далучыліся. На гэтым я буду скончваць, бо... Не ведаю. Засталося толькі зарендерыць гук. Вось, зараз буду ставіць на рендер. Bro hook, entire project. Адзінае, што яшчэ тут... Так, твоя праўда. Вось жалярва, мне так шкада. І як доўга вы былі сяброўкамі? 37 гадоў. 37... Яна мая сястра. Ну, была ёй. Секундачку. Дзе это кампрэсор? 37... Яна мая сястра. Крыху агучку зраблю. Яшчэ ўзмацню тут на пяцёру. Толькі простое, што вы абодва ведаеце літары Е, П, А і М? А яшчэ ён ведае Б. Так, Б таксама. Ну цяпер усё стало ясна. Просурі, чаму мы раней не сустрэліся? Ты каб вы... Каля мінус 6, гэта нормально. Мінус 6 децибел. Всё, умона і пігналі. Скончваць, дзякую і до новых.